Гэты хлопец чытаў і запісваў ганстарэп па-беларуску ў магілёўскай калоніі і вынес адтуль 2 альбомы. Культавая асоба беларускага андэграунда, ён жыў хутка і гэтак жа хутка памёр, трапіўшы ў клуб 27. Нічога пра яго не чулі? А дарма. Сёння я прынёс вам неверагодную гісторыю пра беларускі хіп-хоп, ангарскае і наркотыкі, дрэннае радыё і діп-хаус для зэкаў, знакамітыя музыканты і нечаканая трагедыя. Netflix, спіш? Мы пачынаем. Напэўна, вы нічога не чулі пра Міцю Аўчыннікава. Ён раптоўна памёр у 2013 годзе, а яго музыкі нават няма на стрымінгах. Але паверце, гэтая гісторыя вас моцна здзівіць. Яна пра мару ў самых складаных умовах, пра музыку, якая прабівае турэмныя муры, пра беларускі ганстарэп з завадскіх раёнаў і сонечную босанову з экзатычных краін. Вы па-ранейшаму думаеце, што беларуская музыка гэта сумна? Як же вы памыляецеся? Давайте так. Вы падтрымліваеце Міністэрства сепультуры на Баймее кофе, а я вам распавядаю неверагодную гісторыю з беларускага андэграунда. І спачатку перанясемся вось сюды, в самае сэрца завадскога раёна Мінска, на Ангарскую. Акурат тут усё і пачалося. Ангарская 90-х. Калі пасля гэтага словазавучэння у вас пайшлі дрыжыкі па скуры, значыць, вы добра ведаеце вайб раёна. Я нават здзіўляюся, што яшчэ ніхто не экранізаваў суровы побыт жыхароў завадскога раёна ў стылі серыяла «Праслушка». Раён сапраўды складана было назваць узорным. Рэпутацыя такая, што людзі з іншых мінскіх раёнаў без вельмі ультыматыўнай нагоды стараліся там не з'яўляцца. Сапраўды была рызыка, а калі не верыце, то вось вам цытатка. Натуральна, паўночны пасёлак, Ангарская, Ахоцкая, Байкальская, яны давалі гораду наркату. Ну і чорная серабранка. Чорная, таму што ў 90-е там практычна кожны трэці сядзеў на іголцы і калоліся нечыстанганам, абадзяжылі херню, якая была чорнай-чорнай. Жэсць дзікая. Калі тваё жыццё пачынаецца менавіта ў такіх дэкарацыях, шансаў вырвацца з асяроддзя нашмат меней, чым калі ты жывеш у нейкім прэстыжным раёне. Вы шмат разоў бачылі такое ў кіно пра амерыканскія гетта. Падаецца, там, калі перабольшвалі, то незначна дзеля высокага мастацтва. Мы проверяем эту шпану на всякий случай. Я прошу прощения, это не шпана, вам ясно? Это музыканты. Простите, музыканты? Да. Серьезно? Да. И в каком жанре? Рэперы. Ну так вось, герой нашай гісторыі Міця нарадзіўся акурат на Ангарскай у самым канцы 80-х, то бок апынуўся ў эпіцэнтры наркатычнай эпідэміі роднага раёна. І ўтрымацца падлеткам не змог. Падрабязна пра ўсе свае прыгоды Міця распавядаў у міні-інтэрв'ю цудоўнаму праекту 34 Мах у далёкім 2011 годзе. Попробовал наркотики, наверное, от хорошей жизни, потому что все шло, в принципе, в гору. Попробовал героин в 15 лет. С этого момента как бы пошло движение вниз. У выніку ўсе гэтыя наркатычныя прыгоды выліліся ў эпізод серыяла Breaking Bad. Міця разам з сябрам зрабіў уласную лабараторыю па вытворчасці амфетаміна. Як кажуць паважаныя рэперы, трапіў у гульню і паспрабаваў яе перакуліць. Але атрымалася так, што гульня перакуліла Міцю. Аднойчы яго разам з партнёрам па бізнесе затрымалі на МКАДе, прычым вельмі сімвалічным чынам, у дзень міліцыі. В определенный момент просто свет потух, и уже все, как бы я сидел в кабинете следователя. Да я и сам, в принципе, понимал, что уже пора, потому что если бы не наша доблестная милиция, то, наверное, я бы уже, умер. Але самае цікавае пачалося пазней. Зараз я вам усё раскажу, але спачатку будзе важная абвестка. Сябры, свінні вяртаюцца. У 2022 годзе я выдаў свой дэбютны раман, які зараз чытаюць па ўсім свеце. Я не жартую. Свіней замаўлялі ў ЗША, Брытанію, Ірак, Бразілію і Паўднёвую Карэю. Наклад кнігі скончыўся год таму. І вось цяпер вы зноў можаце чытаць пра неверагодныя прыгоды свіней у вёсцы Качанова Грузіўскага раёна. Будзе смешна ці сумна, магчыма, адначасова. Шукайце спасылачкі ў апісанні да гэтага відэа, купляйце і кайфуйце. Дзякуй за ўвагу. Працягваем гісторыю. Так Міця памяняў прапіску. Пераехаў з Мінска ў магілёўскую калонію, атрымаўшы вельмі лайтовы па цяперашніх часах тэрмін. 7 гадоў пазбаўлення волі, за якіх Міця адседзеў 5 і выйшаў на волю за добрыя паводзіны. Первые полгода было очень тяжело в плане эмоционального состояния. Очень сильно давили стены. Але самае цікавае пачалося ў шэрых сценах калоніі, дзе Аўчыннікаў знайшоў спачатку сябе, а пасля яшчэ і аднадумцаў.
Справа ў тым, што музыка цікавіла беларускага рэпера з самага дзяцінства, прычым у самых розных яе праявах. Музыкай я пачаў займацца з 3 класа. Музычная школа, інструмент домра і паралельна фартэпіяна. Музычную школу так і не скончыў, бо пачалася бурная маладосць. У прынцыпе, нешта мне гэта дало. А потым я пачаў пісаць песні. Яшчэ спрабаваў у хардкоры нейкі час плаваць, але потым пачуў Боба Марлі. Я родился там, где даже Кая не берет, а на Ямайке плам. И почему я здесь, а почему я не черный? Я хочу, чтобы ты был рядом постоянно. Да музыкі Міці мы яшчэ вернемся. Ён паспеў зрабіць даволі шмат і ў зусім розных жанрах, але ў першую чаргу з вялікай павагай да сонечных карыбскіх рытмаў і боса-новы. Гэта добра чуваць нават у ганстар-рэпе, які ён рабіў у магілёўскай калоніі. Прычым не проста пісаў песню ў ствол, але і запісваў іх акурат там. Ну, калі можна сабе ўявіць сапраўдны трушны ганстар-рэп, то вось гэта акурат ён. Усё пачалося з таго, што на зоне ў Міці з'явіўся камп'ютар. Стоп, што? Камп'ютар у магілёўскай калоніі? Але нагадаю, гаворка ідзе пра канец нулявых. Дастаткова траваедныя па цяперашніх мерках часы. Міця працаваў у калоніі музыкантам, і яму дазволілі камп'ютар, каб хлопец зрабіў на зоне радыёвяшчання. Трэба было запраграмаваць пэўныя моманты, каб адбыўся эфір. Это началось под предлогом радиоточки на зону, то есть которая будет запускать музыку, какие-то объявления, там еще остальное. В общем, для этого нужен был компьютер, соответственно, администрации пришлось согласиться. То есть такой вариант, что мы будем давать более качественные концерты, просто уровень зоны поднимется в культурном плане. В принципе, так и произошло. I'm happy boy, I'm happy baby, I'm happy boy. Мы скинулись с Жуковым на двоих, взяли комп, взяли карточку. То есть все за свои деньги? Да, конечно. Все это официально было оформлено. Нам выдали помещение, бывшую рубку, из которой вещали кино на зал. Там стояли большущие аппараты, которые пришлось очень долго выламывать ломом. Обклеили все кордонками из-под яиц. Но это самый дешевый вариант звукоизоляции. Ну і тут, канешне, Міця адчуў творчую свабоду. Як бы парадаксальна гэта цяпер не гучала. На тым самым турэмным радыё Міця разам са сваімі аднадумцамі круціў дзіп-хаус і нью-дыска. Ніхто такое не слухаў, патрабавалі зусім іншае. Шансон ці якая-небудзь папсішка руская, нюша і якія-небудзь такія дзеўкі сісястыя. Яны зэкам падабаюцца, у іх кліпы эратычныя і іх гэта крыху вабіць. Там цяжка рабіць упор на нейкую сэнсавую музыку. Але Міця не здаваўся. У эфірах ўсё так жа гучаў дзіп-хаус і джазавая электроніка, а паралельна ўчыннікаў сабраў на зоне свой уласны гурт і назваў яго «Джапоніка». Усё пачалося са старой касеты, якую Міця знайшоў недзе ў калоніі. Яна называлася «Японіка», і хлопцу вельмі спадабаўся яе бела-чырвоны дызайн. Ну і вось, пачаў думаць, уключыў фантазію, і атрымалася «Джапоніка». Вось менавіта з клетачкай, якая сімвалізавала турэмныя краты. Паралельна ў Міці з'явіўся паплечнік, шырока вядомы ў вузкіх колах дыджэй. У нас не было бубнаў і басіста, даводзілася бас і ударную лінію прапісваць. Спачатку гэта выпрацавалася ў нейкі сінці-рэгій, бо ўсё было залішне камічна і электронна. А потым у мяне нарадзілася думка, а чаму б не зрабіць гангстарскі праект? Спачатку мы напісалі трэк «Выхад в Польше». Зусім выпадкова. Я знайшоў гармонію, на якую клаўся добры рэчытатыў. Ты молодца, а я могу больше. Я имею выход на границы с Польшей. Ты молодца, а я могу больше. Я имею выход на границы с Польшей. Ты молодца, а я могу больше. Я имею выход на границы с Польшей. Акурат вось так пачалася гісторыя з самага трушнага і сапраўднага беларускага ганстар-рэп-праекта. Это цяпер на слуху беларускія хлопцы у МНВ, якія робяць змрочны і вельмі спецыфічны хіп-хоп. А ў тыя часы ніша была абсалютна вольная, і Міця Аўчыннікаў са сваім праектам «Джапоніка» яе заняў. В этом треке главное не текст, а ноты. Будешь объебосничать, ты быть банкротом. Скажи мне, кто ты, скажи мне, кто ты. Знай, где достать ночью, это бывает срочно. Раскладывай точный, бойся легавых. Отделы нравов не спят, дилеры тоже. Клубы висят, мурашки по коже. Так у магілёўскай калоніі нарадзіўся галоўны хіт праекта, песня, якая выбухнула ўжо на волі. Увага! Беларуска-моўны ганста-рэп «Ябаць». Як справи, мабуть, добре, на дискотеку сьогодні ввечері будуть шмари базару. Так і було, Зоя на мене забила. То ли шкериться, неті, то ли з тим було дебілом. Ну помніш, я його піздячив ногами на той неділі. Коли ми бухали у Галі, ён на мене заяву ментовку пожав, але менти не доказали, батьки адмазали. Потым была песня «Ябаць», якая была напісана на старым разваленым фартэпіяна. Мы доўга не маглі патрапіць у студыю, а ў зале стаяла засмучаная фартэпіяна, і я на ім напісаў песню.
Цікава, ці заўважыце вы ў гэтым трэку паралель з вядомым амерыканскім хітом? Давайте так, пішыце свае варыянты ў каментарах, а таму, хто першым дасць правільны адказ, прэзентую вось такую прыгожую цішотку з сэрцам з беларускіх гуртоў. Залятайце ў каментары. На самой справе «Я-баць» — гэта вельмі рэдкі прыклад іранічнага ганста-рэпу пра вясёлыя прыгоды на ангарскай. Можна сказаць, унікальны прадукт. Ну і вайб песні мне вельмі падабаецца. Хай і гучыць яна цяпер не зусім сучасна. Але ну проста ўявіце, у якіх абставінах яна запісвалася. Калі я чую негатыўныя водгукі па Джапоніка, якасць хіровая, флоу не той ці яшчэ нешта, я адказваю: хлопцы, я гэта спяваў, калі ў мяне дупа была як у ціскі заціснутая. Вы не разумееце, з чаго гэта ўсё выпрацоўвалася. Я гэта рабіў і не думаў, цэнзура ці не цэнзура. Я рабіў праўду, бо яно ёсць, а не так, як некаму хочацца. Там ёсць менавіта так, па-іншаму там быць не можа. І самае галоўнае, у гэтых двух альбомах я скончыўся, таму што ў гэтыя два альбомы я ўклаў усё, што можна расказаць. Астатняе трэба спрабаваць у рэальнасці. А цяпер увага! У калоніі Міця Аўчыннікаў запісаў разам са сваім гуртом Джапоніка сапраўды два паўнафарматных альбомы. Спачатку з'явіліся цюремныя рагі, а крыху пазней асобай. Прычым розніца паміж двума гэтымі рэлізамі 3 месяцы. Міця проста днямі і начамі займаўся музыкай. Яна яго паглынула цалкам. Сам так і казаў: рабіць няма чаго, таму проста сядзіш і працуеш над трэкамі. Эти два альбома по лагерю прокачали нормально, короче. Все были довольны. Концерты проходили с забитым залом, причем порой видел таких людей, там, всех возрастов, как бы, и деды старые, короче, сидят, прутся, то есть. У вас, напэўна, ёсць галоўнае пытанне. Як запісваць ганста-рэп у калоніі, дзе цэнзура настолькі магутная, што лішняе слова няма як сказаць? Ну, па-першае, часы сапраўды былі іншыя, але згода. Рабіць на зоне ўсё, што хочаш, нерэальна. Таму было прыкладна вось так. Стараліся рабіць нейкія тэматычныя праграмы. На Новы год да нас увесь час хто-небудзь прыходзіў у госці. Ён выступаў у ролі якога-небудзь чувака, і мы бралі ў яго інтэрв'ю. Вядома ж, да нас прыходзіў дзядуля Мароз, і размова была такога кшталту: «Дзеда, ты робіш снег, а ты можаш зрабіць клубнічны?» Ён кажа: «Не, я магу толькі цытрынавы». Цэнзура падціскала. Самі сцены крыху душаць, цалкам раскрыцца там немагчыма, але зноў-такі добрыя напрацоўкі зрабіць можна. У выніку Міця вынес абодва альбомы на волю ў кішэні і стаў сапраўднай зоркай беларускага андэграўнда. Цяпер у сеціве можна знайсці хіба толькі the best запісаў праекта Джапоніка, але яго вам хопіць, каб зразумець творчасць Міці Аўчыннікава і агульны вайб праекта. Стынет камень, южным солнцем раскаленный, характер крапленый, дверные разъемы. Тут бы найти отмычку от светлого мира. Притормози, сестричка, я сменил квартиру. Номер моей хаты на обороте открытки. Нас охраняют солдаты, никотина в избытке. Што ў ім адметнага? Па-першае, шчырасць у тэкстах. Так, яны не прычасаныя і недасканалыя, але жывыя і сапраўдныя. Бо Міця сапраўды пісаў пра тое, што ведаў цудоўна. Гэта было яго жыццё, яго сусвет. Па-другое, рэферэнсы, за якімі працаваў Аўчыннікаў: рэгі, джаз, босанова, фанк. Шмат прыгожай музыкі, якая нейкім дзіўным чынам клалася на гэтыя іранічныя але суровыя тэксты. Калі Міця выйшаў на волю, у яго гурта з'явіўся жывы склад. Па-першае, ён ажыццявіў мару і знайшоў басіста. І вы моцна здзівіцеся, калі даведаецеся, хто ім стаў. Вось вам падказка. А цяпер пішыце свае варыянты ў каментарах, што гэта за такі за хлопец. А на бубнах у яго граў не менш цікавы музыкант. Вось ён, мой зямляк Паша Горбач, бубнач праекта «Чарывата» і сын удзельніка «Рабаў зон», рок-каралей, таксама маіх барысаўскіх землякоў. Як вам такі склад? Это ўжо замах на стадыёны, а не на андэграунд. Джапоника Рекордс. Мы из зоны, блядь, вышли. В этой песне я не буду, а то кто тут круче. Все охуенные, клёвые, прущие. За базар, пацаны, сзади растущие. Але ў Міці былі зусім іншыя амбіцыі. Музыка на волі захапіла яго цалкам, і новыя праекты Аўчыннікава з'яўляліся імкліва. Вось вам прыклад. Гурт Moon Baby, які Міця стварыў разам са спявачкай Ганнай Ясніцкай. А гэта яшчэ адзін праект Міці. Гурт The Race Made. Гурт не пакінуў пасля сябе студыйных запісаў, зато можаце зацаніць лайвы. Але ўсё ж такі галоўным гуртом Міці заставаўся праект Джапоніка. Голас свабоды з-за кратаў.
Аўтэнтычны беларускі ганста-рэп, які ўжо на волі атрымаў новыя сэнсы. Пазіцыя нашага гурта – падтрымка антынаркаманскіх рухаў. Мы супраць СНІДу, мы за спорт. Мы за тое, каб моладзь хадзіла ў залю, займалася з жалезам, адзінаборствамі. Мы падтрымліваем здаровы лад жыцця і здаровы сэнс. Я хочу слиться с вашим искусством ярче, чтобы запомнить краски, сила планеты, мощным зарядом все буду мира, все миромаски. Дайте сильнейший удар крупным градом, чтобы запомнить это в экстазе. Я обещаю пребывать там вечно. Африка, Куба, Гавайи, Евразия, мир подводный, путь весь млечный. Міця Аўчыннікаў паспеў пажыць на волі ўсяго толькі 2 гады. Яго не стала імкліва і нечакана, хаця людзі, што сябравалі з хлопцам, ведалі. Смерць Міці – пытанне часу. І ён гэта ведаў. Таму хацеў паспець шмат. Ствараў праекты, размаўляў пра важнае, рабіў як хацеў і як умеў. Міця трапіў у беларускі клуб 27. Сышоў у сімвалічным для сусветнай музыкі ўзросце. Я ўпэўнены, яму там весела. Прынамсі, кампанія сабралася, што трэба. А яго паплечнікі апублікавалі вось такое кранальнае развітанне. Міця – культавы персанаж авангарднай сцэны. Яго творчасць мае масу плоскасцей. Ёсць такія музыканты, якія не залежаць ад фарматаў. Ёсць такія песні, якія робяць людзей лепшымі. Міця патрапіў у клуб 27. Мы зробім усё, каб аматары яшчэ не раз кайфанулі ад сюрпрызаў, якія ён ім праз нас прасіў перадаць. Гэтая гісторыя не толькі пра беларускі ганста-рэп. Яна пра веру. Веру ў тое, што ніколі не позна стаць на светлы бок, што рабіць тое, што падабаецца можна ў любых умовах, што твая музыка застаецца жыць нават тады, калі цябе ўжо няма. І ты жывеш разам з ёю. Давайце разам гэта дакажам. Гэта канал Міністэрства сепультуры і я, Саша Чарнуха. Дзякуй, што паглядзелі гэтае відэа. Калі яно вам спадабалася, падтрымайце канал праз сервіс Buy Me a Coffee, а я прынясу вам яшчэ адну цікавую гісторыю пра беларускую музыку. Да сустрэчы ў міністэрстве!